Здравствуйте. Добра. Прывітанне, сябры. Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют усім! А вы ведаеце, які сёння незвычайны дзень? Міжнародны дзень школьных бібліятэк. Вось і мы вырашылі далучыцца. І перш за ўсё навесці парадак у сваёй бібліятэцы. І ўсім раім зрабіць гэта. Так! І не толькі дома, але і ў вашых школьных бібліятэках. Мы з сяброкамі якраз сёння збіраемся туды наведацца, дапамагчы бібліятэкару. Вось малайцы! Правильно, кніжкі трэба шанаваць, берагчы іх. Так, яны сапраўдная каштоўнасць. Бета, а возьми нас з сабой. Мы таксама хочам дапамагчы. Добра. Чым болей памочнікаў, тым лепей. Ура! Пасля добраранку адразу пойдзем, так? Пасля школы пойдзем. А зараз трэба скончыць працу. І разам паглядзець цікавы мульцік. Цудоўны план! Мне падабаецца. Мы ўсё паспелі, і мультик паглядзелі, і кніжкі ў парадак прывялі. Так, мы малайцы. І што будзем рабіць далей? А давайте спытаем у наших гледачоў. Сябры, чым бы вы хацелі заняцца? Што вы кажаце? Паслухаць нешта цікавае? Цудоўная прапанова! Наладзім хвіліну цікавых навінаў! Бета, паглядзі, што там у свеце робіцца. Зараз. Ну. Знайшла. Чытай хутчэй. Слухайте, сланы аднаго зоопарка Аўстраліі атрымалі незвычайны пачастунак. Гіганцкі гарбуз вагой у 728 кілаграм. Ого! Ну і гарбуз! А ў дыяметры ён быў ажно 4 метры. Вось дык ну! І дзе такія растуць, цікава? Хвіліначку. Ага, вось. Гарбузы гэтыя родам з Паўднёвай Амерыкі. Іх вырошчвалі яшчэ індзейцы мая, старажытны народ гэтага кантынента. Вось бы нам такі гарбузік! Мы б яго цэлы год елі. А што яшчэ цікавага пішуць? Так, глядзім. О, вучоныя высветлілі, які гук лепей за ўсё узнімае настрой. Ну, і які? Дзіцячы смех. Ой, не магу. Сапраўды не ўтрымацца ад смеху. Ага, а у вас, сябры, настрой палепшыўся? Спадзяемся, што так. А каб ён стаў яшчэ весялейшым, прапаную паглядзець мультфільм. О! Я вельмі люблю кубікі. Можа, пагуляем разам? Давай. А Кася дзе? Я тут! Лячу! Ой! Зараз. Не, зноў не атрымалася. Паспрабуй яшчэ. Кася, а што ты робіш? Ды вось я падумала. Матылі лятаюць? Лятаюць. Птушкі лятаюць? Лятаю. А я чым горшая. Навучуся і буду таксама лятаць. Здарова, правда? Во придумала. Чекай. Ой. Ну і як поспехи? А ты сам не бачыш? Лапы не баляць? Па праўдзе вельмі, але спыняцца нельга, бо да обеда я збіраюся навучыцца. Не хочется тебе расчаровывать, Кася, але у тебя нічога не атрымаецца. Чаму? Птушкам, каб навучыцца лятаць, спатрэбіліся мільёны гадоў эвалюцыі, а ты за дзень хочаш. Ого! Яны так доўга трэніраваліся? Значыць, я лятаць не змагу. Ну не сумуй, Касечка. Людзі даўно марлі пра палёты, як і ты. Таму прыдумалі, як перахітрыць эвалюцыю. А што ты маеш на ўвазе? Дельтапланы, парашуты, самалёты, верталёты. Сапраўды! Толькі ўсё роўна давядзецца доўга вучыцца імі кіраваць. Але ж не мільёны гадоў, а долі! Мы рады, што цябе крыху развесялілі. А цяпер глядзім мультфільм. Глядзім!
А теперь давайте гулять. Давайте. У што? У загадкавае кола. Я уже ўсё падрыхтаваў, бачыце? Ого, сапраўды кола з лічбамі. А як гуляць? Тлумачу. Бията, я прызначаю цябе сваім галоўным памочнікам. Дзякую. І што трэба рабіць? Раскручваць кола. Бачыце пірамідку? Ага. Яна падкажа нумар загадкі, а яны ў мяне усе запісаныя. Мне ўсё зразумела. І мне. Давайте хутчэй пачынаць. Першая загадка для цябе, Кася. Я готовая. Бията, пачынай. Добра. Лічба 3. Ага, лічба 3. Тады загадка такая. Калі няма яго, неба хмурыцца. Калі ёсць яно, людзі жмурацца. Ну, Кася, што гэта такое? Ого! Калі няма яго што? Неба хмурыцца. Ага. А калі ёсць? Людзі жмурацца. Кася, гэта ж лёгка. А ты ўжо здагадалася, Бията? Так. Ну, падкажы. Не, сама думай. Сябры, ну хоць вы мне дапамажыце. Што вы кажаце? Сонейка, сапраўды. Як я сама не здагадалася. Лесік, я ведаю, гэта Сонейка. Правильно. Ура! Дзякуй, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цяпер, Бията, выбірай пытанне для сябе. Добра. Нумар 8. Так. Ага, знайшоў. Біятачка, слухай уважліва. Мяне ўсе клічуць, мяне чакаюць. А як толькі з'яўлюся, хавацца пачынаюць. Ой, а ты ўжо ведаеш? Пакуль не. Мяне усе клічуць, мяне чакаюць. А далей як? А як толькі з'яўлюся, хавацца пачынаюць. Ну, Так гэта ж мусіць дожджик. Летом людзей яго заўсёды чакаюць, каб напаіў расліны. А самі бягуць хавацца пад дахі. правильно, малайчына, так і ёсць. Вось дык ну! Я б ніколі не здагадалася. Бията, ты геній. Дзякую. А апошняя загадка для нашых гледачоў. Вы гатовы яе запісаць, сябры? Як гэта апошняя? Вунь, колькі іх у цябе яшчэ. А іх мы разгадаем пазней. Зараз часу зусім не засталося. Паважаныя гледачы, а вы можете таксама наладзіць такую цікавую гульню з сябрамі. Так, будзе весела. А зараз я выбіраю загадку для вас, дзяўчынкі і хлопчыкі. Увага! Нумар 7. Але перш чым прачытаць загадку, нагадваю, адказ у вашым лісце абавязкова павінен быць з малюнкам. Так. Без яго не залічым. Ды ўсе ўжо гэта запомнілі. Чытай хутчэй. Нам і самім цікава. Ну, добра. Вось загадка невялічка. Жывуць брацік і сястрычка. Міргне сястрычка, і тым часам брацік ёй адкажа басам. Ой, а што гэта? Я і сама пакуль не ведаю. Трэба падумаць. І вы, сябры, думайце. А калі здагадаецеся, дасылайце нам свае адказы разам з малюнкам ці на электронную пошту добраранок@gmail.com Ці па адрасе 220 807. Горад Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Праграма «Добраранак». Мы будзем вельмі чакаць. Ну, а зараз час развітвацца. Бо «Добраранак», на жаль, падышоў да завяршэння. Але не сумуйце, мы хутка сустрэнемся з самага ранку У нашым добраранку! Да пабачэння, сябры!